Праўладны саюз пісьменнікаў хоча прыняць у свае шэрагі Аляксандра Лукашэнку. Да таго ж старшыня саюза падтрымаў ідэю выдаць збор абраных твораў самаабвешчанага прэзідэнта. Якіх твораў не ўдакладняецца. Аўторак 11 чэрвеня на Белсаце аб'ектыў галоўны інфармацыйны выпуск дня. Для вас працуе Александр Баразенко і сёння ў выданні. Адказ Польшы на забойства жаўнера і новыя сцэнары магчымых правакацыяў. Распавядзем аб сітуацыі на беларуска-польскім памежжы. Гэта мэтанакіраваная эскалацыя. І пытанне сёння таксама паўстае перад польскім урадам, што рабіць, калі, напрыклад, будуць наступныя крокі з боку рэжыму Лукашэнкі. Хаўруснікі ў ядравым шантажы. Расія распачала новы этап вучэнняў з нестратэгічнай ядравай зброяй. Да іх далучылася і войска Лукашэнкі. Для Лукашэнкі гэта магчымасць таксама прадэманстраваць, што ён сур'ёзны хлопчык, у яго быццам бы ядерная зброя. Весь час Лукашенко так сабе паводзіць і гаворыць, быццам бы у яго ёсць хоць нейкі кантроль над ядернай зброяй. Абяцанага 10 гадоў чакаюць. Чыноўнікі назвалі новую дату адмены роумінгу ў гэтак званай саюзнай дзяржаве. Ці дойдзе справа да рэальных крокаў? Даюць даручэнні, а ніхто іх не можа выканаць вось за столькі гадоў. Гэта рэальна сімвал так званай саюзнай дзяржавы. Улады Польшы пастанавілі стварыць з 13 чэрвеня буферную зону на мяжы з Беларусю. У яе ўводзе ўчастак працягласцю каля 60 кіламетраў і глыбінёй каля 200 метраў, але месцамі да 2 кіламетраў. Абмежаванні звязаныя са смерцю польскага вайскоўца, забітага на мяжы мігрантамі. З падрабязнасцямі Марына Яновіч. Польшча абвясціла, што мае фота мужчыны, ахвяраю якога на мяжы з Беларусю стаўся жаўнер Матеуш Сітак. Асобу забойцы цяпер высвятляюць польскія следчыя. Rzeczpospolita uczyni wszystko. Рэспубліка Польшча зробіць усё і не супакоіцца, пакуль не будзе схоплены бандыт, які па-бандыцку, па-звярынаму здзейсніў смяротны напад на польскага жаўнера. Затрыманне забойцы мэта нумар 1 для дзяржаўных органаў, каб гарантаваць бяспеку нашых службоўцаў. І дзяржаўныя органы цяпер канцэнтруюць на гэтым усе свае сілы. І з гэтай ж мэтаю Польшча прапанавала Лукашэнку выдаць падазраванага ў забойстве польскага службоўца, але якога-кольвек уцямнага адказу не атрымала. Гэта мэтанакіраваная эскалацыя. І пытанне сёння таксама паўстае перад польскім урадам, што рабіць, калі, напрыклад, будуць наступныя крокі з боку рэжыму Лукашэнкі, калі адзін з тых засланых там людзей на мяжу выцягнець, напрыклад, зброю. Польскае заканадаўства забараняе ахоўнікам мяжы ўжываць зброю. За гэта службоўцам пагражае пакаранне. Такі несправядлівы дысананс выклікаў гарачыя спрэчкі як ва ўладзе, так і сярод грамадзянаў Польшчы. Паводле газеты «Rzeczpospolita» 86% палякаў мяркуюць, што абаронцаў краіны трэба ўзброіць належным чынам. Тое ж паказала і апытанне Белсату на вуліцах Варшавы. У паліцыі ёсць спецсродкі, нейкая агнястрэльная зброя. Ну, не ведаю, можа і на мяжы трэба гэта ўжываць. Трэба ўрэгуляваць юрыдычны статус ужывання сродкаў прымусовага спынення падчас парушэння мяжы. Трэба вызначыць, у якіх канкрэтна выпадках зброю можна ўжываць, каб пазбегчы спрэчных сітуацыяў у памежнай ахове. Праблему беларуска-польскага памежжа абмяркоўвала напярэдадні ў Беластоку Рада нацыянальнай бяспекі Польшчы. Раней там жа адбылося і выязное паседжанне ўраду. Казалі, што атакі мігрантаў робяцца ўсё больш частымі ды агрэсіўнымі. Прэм'ер-міністр Дональд Туск нагадаў, што Беларусь мяжуе не толькі з Польшчаю. Гэтыя пагрозы датычаць і іншых краінаў, напрыклад, Нямецчыны ў кантэксце футбольнага еўра. Прэзідэнт Макрон таксама напярэдадні Алімпіяды штодня атрымлівае звесткі аб магчымых дыверсіях і сабатажы, рыхтаваных Расіяй падчас спартовых імпрэзаў. Да дыверсіяў баевікоў рыхтуюць у Менску, у раёне Уручча, на базе вучэбнага цэнтру «Дынама», сцвярджае аб'яднанне «Байпол». Спецназ пагранічных войскаў АСАМ, інструктары сама трэнуюць гэтых мігрантаў, як правільна праходзіць мяжу, як ламаць плот, як ісці незаметна ў лесе, уначы, як арыентавацца з компасам па зорках, і таксама вывучаюць яны, як
працаваць з выбуховымі рэчывамі. Александр Азараў падкрэсліў, што забойца Матэуша Сітэка трэнаваўся менавіта ў згаданым цэнтры ва Ўруччы. Там жа рыхтавалі дыверсію з мінаваннем польскай мяжы. Процівапехотныя міны, якія называюцца лепісток, часоў яшчэ гэтага СССР. Гэтыя міны якраз ляжалі на складах з маркіроўкай Польшчы, то есть яны былі яшчэ ў тыя часы скіраваны ў Польшу. І вось мігранты павінны былі гэтыя міны раскідаць на тым баку мяжы, на польскім мяжы, каб нехта падарваўся. Ахвярою гэткай акцыі мог стацца польскі памежнік або мігрант, які не ведаў бы пра мінаванне, але дыверсанты з 3 дзесяткамі лепестков не здолелі перайсці мяжы, дадаў кіраўнік байполу. Акурат для ўмацавання сваіх межаў і абароны ўсёй Еўропы урад Польшчы пастанавіў стварыць буферную зону. У яе не ўвойдуць населеныя пункты і турыстычныя маршруты памежжа, каб наступствы ўведзеных абмежаванняў былі як мага менш цяжкімі для мясцовых жыхароў. Марина Янович, Белсат. Расія праводзіць другі этап вучэнняў з тактычнай ядравай зброяй. Цяпер разам з беларускімі вайскоўцамі. Якія мэты пераследуе Масква і да чаго тут ведомства міністра Хрэніна? Матэрыял Яна Федаровіча. Распачаўся другі этап вучэнняў нестратэгічных ядравых сілаў Расіі, дзе менавіта праходзяць вучэнні незразумела, але ў іх як быццам бяруць удзел беларускія войскі. Сегодня мы уже действуем на упреждение, планово повышая готовность к применению так называемого оружия возмездия. Як справаздачыцца Міністэрства абароны Расіі, падчас вучэнняў адпрацуюць пытанні сумеснай падрыхтоўкі частак узброеных сілаў Расіі і Беларусі да баявога ўжывання нестратэгічнай ядравай зброі. Адметна, што лукашэнкаўскае абароннае ведомства, як і прапагандысты, інфармацыі пра вучэнні не дае. Выключэнне Віктор Хрэнін. Отличная возможность на деле оценить уровень подготовки вооруженных сил к обеспечению военной безопасности и вооруженной защите Республики Беларусь. Про, конечно, ядерное вучэнне беларуская прапаганда асабліва казаць не будзе, гэтым не папулярна, і таму, адпаведна, акурат і важна даносіць гэтую праўду для беларусаў. Вось такую пагрозу для беларусаў стварыў Лукашенко. Вось так Лукашенко выкарыстоўвае беларусаў, дае іх выкарыстоўваць Крамлю як такі жывы шчыт, просто разменную манету у крамлёўскай ядернай гульні. Між тым, вучэнні праходзяць на фоне падвышэння градусу ядравай рыторыкі з боку Расіі. Намеснік міністра замежных справаў РФ Сергей Рабкоў дапусціў перагляд ядравай дактрыны краіны, цытата, у выніку эскалацыйных дзеянняў ЗША і іх хаўруснікаў з НАТО. Вучэнне ядравай зброі расійскай з выкарыстаннем Беларусі – гэта рэакцыя на магчымае размяшчэнне заходніх вайскоўцаў ва ўкраіне. Такім чынам расійцы прабуюць адпужаць заходняе грамадства, заходнюю грамадскую думку, асабліва вось цяпер на фоне выбараў, якія плануюцца ў парламент Францыі літаральна праз некалькі тыдняў. Сёлета ў траўні ва ўзброеных сілах Беларусі прайшло раптоўнае правяранне гатовасці сілаў і сродкаў носьбітаў тактычнай ядравай зброі. Вайскоўцы традыцыйна справаздачыліся пра яго паспяховасць. Зрэшты, засталося шмат пытанняў. Месяц назад паказалі, самалёты возяць балванкі, Іскандераў нам не показали и ничего больше нам не показали. И есть теперь заява министра обороны Хрэнина. Тому я не бачу ніякай падставы сцвярджаць однозначно, что на территории Беларуси знаходится ядровая зброя и что однозначно белорусские войски удзельнічаюць у вучэннях расійскіх па выкарыстанні гэтай ядровай зброі. Колькі менавіта працягнуцца цяперашнія вучэнні з расійскаю тактычнай ядравай зброяй, не паведамляецца. Пытанне аб ступені ўцягнутасці беларускіх вайскоўцаў таксама застаецца адкрытым. Ян Федарович, Белсат. Сустрэчы ў Белым доме і Дзярждэпартаменце. Святлана Ціхановская распачала візіт у ЗША. У Вашынгтоне абраная прэзідэнтка Беларусі таксама мае выступіць у Кангрэсе ды на слуханнях, прысвечаных беларускім палітвязням. Адбудзецца шэраг сустрэч у Кангрэсе ЗША, у прыватнасці з беларускім кокусам, з прыватнасці сенатаркай Шахін, сенатарам Дурбінам і таксама з ганаровай спікеркай палаты прадстаўнікоў Нэнсі Пелосі. Вельмі важны сапраўды таймінг гэтага візіта, таму што ён адбываецца напярэдадні таксама саміта
па міры, які будзе адбывацца ў Швейцарыі. Таму адным з такіх важных месаджаў, пра які будзе Святлана Ціханаўская казаць сёння ў Белым доме, гэта пра важнасць Беларусі і беларускай павесткі вось у гэтых перамовах, каб Беларусь не стала ні ў якім разе, ні пры ніякіх дамовах суцішальным прызам для Пуціна, і што без свабоды незалежнай Беларусі не можа быць міру, стабільнасці як в Украіне, гэтак і ў рэгіёне. Таму вось гэты месадж ён будзе вельмі важным. Ну і другое, тое, што вось акурат некалькі дзён таму быў апублікаваны тэкст законопроекту Беларусь Democracy Act, беларускага акта дэмакратыі, і таму вельмі важна будзе ў кангрэсе прамовіць пра важнасць гэтага законопроекта і пра тое, каб ён все ж таки быў прыняты як мага хутчэй, таму што сапраўды гэты законопроект дапаможа ўзмацніць як падтрымку для беларускага народа, беларусаў, гэтак і ўзмацніць ціск на рэжым Лукашэнкі. Расійскі звышгукавы знішальнік Су-34 разбіўся ў паўночнай Асетіі. Інцыдэнт адбыўся ў горнай мясцовасці пры выкананні навучальна-трэнавальнага палёту. Экіпаж загінуў. Паводле расійскага міністэрства абароны, авіякатастрофа адбылася праз тэхнічную няспраўнасць. Пра іншыя падзеі замежа ў нашым аглядзе. Еўразвяз патрэбны ўсім без выключэння еўрапейцам. Абавязкова настане час і вольнай Беларусі ў Еўропе, заявіў Уладзімір Зеленскі падчас канферэнцыі аб аднаўленні Украіны. Двухдзённы саміт праходзіць у Берліне. Кіраўнік украінскай дзяржавы падкрэсліў, што Расія шляхам ракетных абстрэлаў знішчыла траціну ўсёй украінскай энергетычнай магутнасці. А для таго, каб найбліжэйшым часам абараніць асноўныя гарадскія агламерацыі ад атакаў, краіне неабходныя прынамсі 7 сістэмаў Пэтрыят. У сваю чаргу канцлер Нямецчыны Оляф Шольц паабяцаў перадаць третью такую сістэму ад Нямецчыны цягам найбліжэйшых тыдняў. Сёння важны дзень не толькі для Украіны, але і для ўсёй Еўропы. На канферэнцыі аб аднаўленні мы ясна даем зразумець, што мы не толькі аб'яднаныя супраць нападу Расіі на Украіну, але і што мы разам пракладаем шлях для развіцця Украіны. Пуцін хоча сваёй жорсткай вайною знішчыць жыццёвую сілу Украіны. Акурат таму мы не толькі поўныя рашучасці і еднасці ў дачыненні абароны, але мы поўныя рашучасці і еднасці ў дачыненні яе шляху ў Еўразвяз. Рада бяспекі ААН прыняла прапанаваную ЗША рэзалюцыю аб спыненні агню паміж Ізраілем і Хамасам у сектары Газа. Таксама прагучаў заклік да палестынскіх баевікоў прыняць пагадненне, накіраванае на спыненне 8-месячнай вайны. Расія пры галасаванні ўстрымалася, у той час як астатнія 14 сябраў Рады бяспекі прагаласавалі за рэзалюцыю, падтрымаўшы трохэтапны план для спынення агню. Напрыканцы траўня прэзідэнт ЗША Джо Байден прапанаваў гэтую рэзалюцыю, назваўшы яе ізраільскай ініцыятывай. У выніку авіякатастрофы загінуў віцэ-прэзідэнт Малаві Саулас Чыліма. Пра гэта паведамілі мясцовыя медыі са спасылкаю на ўрад краіны. Палітык ляцеў на пахаванне экс-міністра юстыцыі. Напярэдадні самалёт з Чылімам і яшчэ 9 пасажырамі знік з радараў неўзабаве пасля вылету са сталіцы Малаві Лілонгуэ. Лідар Малаві Лазарус Чакуэра абвесціў нацыянальны дзень жалобы. Улады ЗША знялі забарону на перадачу амерыканскай зброі украінскай брыгадзе Азоў. Пра гэта паведамляе Washington Post са спасылкаю на дзярждэпартамент ЗША. Адзначаецца, што брыгада прайшла правяранне з боку амерыканскага ведомства на адпаведнасць закону, які не дазваляе даваць вайсковую дапамогу падраздзяленням, абвінавачаным у сур'ёзных парушэннях правоў чалавека. Паводле інфармацыі выдання, дзярждэп ЗША не знайшоў аніякіх доказаў гэтых парушэнняў. Забарона была ўведзеная каля 10 гадоў таму. Некалькі тысяч чалавек узялі ўдзел у спаборніцтвах па веславанні на лодках у Ганконгу з нагоды свята Дуань-У. Фестываль драконавых лодак святкуецца ў Кітаі больш за 2000 гадоў. У гэты дзень прынята ладзіць турніры па веславанні на яскравых, зробленых з дрэва лодках, нос якіх упрыгожвае галава дракона. Павел Олейнікаў, Валентин Василенко, Белсад. Девять гадоў зняволення. Такое пакаранне суд вынес у дачыненні экс-дырэктара санаторыя «Беларусь» у Друскеніках Андрэя Кобеля. Яго звінавацілі ў здрадзе дзяржаве. Прысуд вынеслі яшчэ летась, але вядома пра яго стала толькі цяпер. А сёння ў Менску асудзілі былую загадчыцу аддзелу маркетынгу санаторыю Алену Раманаўскіне. Вынік 6 гадоў за быццам бы агентурную дзейнасць у інтарэсах Літвы.
Пра ейны арышт стала вядома сёлета ў траўні. Працэс над жанчынаю праходзіў у Менскім гарадскім судзе ў закрытым рэжыме. Алене Раманаўскіне паставілі ў віну перадачу звестак пра наведвальнікаў санаторыю літоўскім спецслужбам. Алене Раманаўскіне 59 гадоў. Яна нарадзілася ў Менску, у Літву пераехала ў канцы 80-х гадоў. Сілавікі вядуць змагання супраць нацыянальных сімвалаў беларусаў. У Менску ў прыёмным пакоі лякарні нумар 5 затрымалі мужчыну за нібыта несанкцыянаванае пікетаванне. На назе ён меў тату з выяваю пагоні. Пра затрыманне стала вядома з банку прысудаў. Паводле матэрыялаў справы затрыманы парушыў парадак правядзення пікетавання, бо нібыта меў на мэце публічна выказаць свае грамадска-палітычныя інтарэсы, але не атрымаў дазволу ад Менскага гарвыканкаму. Сам мужчына ў судзе патлумачыў, што надзеў у той дзень майку і шорты, бо было горача. Суд прызначыў затрыманаму 7 сотняў арышту. Гэта не першы такі выпадак у Беларусі. Напрыклад, летась за падобнае тату на назе штраф выпісалі жыхару Івацевічаў. Роумінг паміж Беларусю і Расіяй павінны адмяніць да снежня. Такую задачу паставілі Лукашенко і Пуцін, а паведаміў пра гэта пра чарговы дэдлайн прадстаўнік афіцыйнага Менску ў Расіі Дмітрый Крутой пасля паседжання групы Савета міністраў саюзнай дзяржавы ў Смаленску. Чаму адмена роумінгу, што анансуецца цягам апошніх гадоў, дагэтуль так і не адбылася. Андрей Сульжыц. Гісторыя пра адмену роумінгу паміж Беларусю і Расіяй працягваецца. Пасол Беларусі ў Расіі Дмітрый Крутой заявіў, скасаванне адбудзецца сёлета ў снежні. Яго прымяркуюць да 25-годдзя падпісання саюзнай дамовы. Пакуль адмянілі толькі плату за ўваходныя званкі. Але грамадзяне таксама сутыкаюцца з праблемай дарагоўлі выходных званкоў і інтэрнэт-трафіку, бо ўсе карыстаюцца сацыяльнымі сеткамі, месенджерамі і навігатарамі. Як высветлілі нашы аператары, гэта 3 асноўныя функцыі, на якія выдаткоўваецца трафік. Аднак пасля скасавання роумінгу тарыфы безлімітнымі не будуць. За арыенцір узялі звесткі міжнароднага звязу электрасувязі, паводле якіх у сярэднім абанент у роумінгу выкарыстоўвае не больш за 300 хвілінаў званкоў і 25 гігабайтаў інтэрнэт-трафіку на месяц. За перарасход, нягледзячы на заявы палітыкаў і чыноўнікаў, прыйдзецца заплаціць. Яны на самым высокім узроўні, там прэзідэнты ці, скажем, кіраўнікі дакладней гэтых дзяржаваў даюць даручэнне, а ніхто іх не можа выканаць вось ужо столькі гадоў. Гэта рэальна вось сімвал так званай саюзнай дзяржавы. Калі мы кажам і бачым, як Пуцін і Лукашенко ўжо больш за 20 гадоў кажуць аб тым, што яны жывуць у адной дзяржаве і паміж ёй існуе роумінг, то гэта гаворыць праўду, якая ёсць гэтая саюзная дзяржава. Пастанову адмяніць роумінг паміж Расіяй і Беларуссю найвышэйшы дзяржаўны савет саюзнай дзяржавы прыняў яшчэ ў чэрвені 2017 года. Больш чым за 7 гадоў пытанне так і не развязалі. Тое, што зараз яны ўжо даручылі ў наступны раз да снежня адмяніць гэты роумінг, гэта не азначае, што яго адменіць, таму што галоўным праціўнікам гэтай ідэі з'яўляецца беларускі ўрад, які з'яўляецца уладальнікам больш за 50% МТС, які шмат зарабляе на гэтым самым роумінге. Пакуль жа мабільны аператар А1 за званок з Расіі ў Беларусь патрабуе 28 копеек. На ўваходны выклік даюць 40 бясплатных хвілінаў на месяц, пасля чаго прыйдзецца заплаціць 12 копеек за хвіліну. За СМС-паведамленне трэба аддаць 7 копеек, а за выкарыстанне 1 мегабайта інтэрнэту возьмуць больш за 4 рублі. Калі яны гатовы падпісваць там колькі заўгодна дарожных мапаў, 28, 30, 35, і нават нешта нібыта выконваць, хаця невядома, як это уплывае на жыццё простых людзей. А вось канкрэтную, даволі простую праблему, которую там в еўразвязе 26-27 дзяржаваў вырашылі на раз, то вот гэтыя дзве нібыта такія блізкія саюзныя брацкія дзяржавы вырашыць не могуць. У межах еўразвязу кошт мабільнага інтэрнэту застаецца аднолькавым у любой з краінаў. Аплату за роумінг адмянілі акурат у чэрвені 2017 года. Андрей Сульжыц, Белсат. Патопленыя дарогі, вуліцы і жылыя дамы. Вынікі залевы, што абрынулася на Гомель. Пра тое, як пасля стыхіі выглядаў другі па велічыні беларускі горад, наш матэрыял без каментара.